благословен Иисус Христос. Сёння другі дзень пасхальнага трыдома. У свеце больш за 1 мільярд католікаў, і, напэўна, амаль кожную хвіліну на алтарах у самых розных кутках зямлі адбываецца мірная ахвяра, ператварэнне хлеба і віна у хлеб нябесны і кроў запавету. Езус Христос робіць гэта праз рукі нашых святароў, але не сягоння. Великая Пятница – день, когда сам Иисус Христос, складая в ахвяру за нас свое тело, помираючи на крыжи. И это не успомин, а живый дотык до таямницы муки Пана. У старожитности, чем важнее была домова, договор, тем больше богатыми ахвярами она сопровождалась. Когда мы поглядим на Туринскую плащаницу, то бачно, что тело Христа не мало живого места. Тому мы кажем, что Он обмыл нас своей кровью. Сегодня нема святой мши. Это вельми тяжкий день, тому у ім шмат молитвы. Набоженство починається з того, що наш святар у вопратці червоного кольору упаде ніцма перед алтаром. Хай плачуть святари, слуги Пана, і кажуть: «Пошкодуй, Пане, народ твой». Червоний колір у літургії одночасово колір покутництва крові і колір царського одіння. У гэты момент мы будем молиться у тишине. Раздирайте сердце ваше, а не вопратку вашу, и навернитеся до Пана Бога, бо Он вельми терпливый и вельми милосердный. Літургія слова так само буде незвичайною. Правоєм ми наблизимося до муки Пана. Для Бога нема вчора ці завтра, для Його завсюди тепер і тут. Тому ми будемо слухати Євангелія і усім серцем переживати гэты апошнія гадзіны життя Христа. А пасля будзе молитва верных, яна таксама будзе незвычайная. Яна складаецца з 10 прашэнняў. Маці Касцёл моліцца за ўсіх, пачынае ад папы, кіраўніка касцёла, і нарэшце за ўсіх людзей добрай волі. І кожнае прашэнне складаецца з 3 частак. Спачатку прамаўляецца малітва, пасля мы клінчым, і некаторы час молімся ў маўчанні. Пасля падымаемся, і святар працягвае малітву. Пасля літургіі слова таксама будзе адарацыя крыжа і камунія, і пасля працэсія да панскага гробу.
помяни про Твою милосердность, освячай и отуляй вечною опекою Твоих слугов, деля яких Твой Сын Иисус Христос праз кровь свою установил пасхальную таямницу, знищив смерть спадщину першородного граху, что перешла на все наступные поколения. Дай-ка обставшися подобными до Христа и освяченные Твоею ласкою, мы несли в себе Его небесный образ, як по необходности мы жили в образе земного человека. Раз Христа Пана нашего. Питання. Читание книги пророка Исаии. «Вось пощастит слузе моему, ён узвысится, вознесется и буде узвеличений. Як многие здивлялися, настолько знявечены был, як ни у кого. Выгляд ягоны, а постать яго не нагадывала человечей. Так здивить ён многие народы, короли перед им закриють вусны свои, бо убачать яны тое, про что им не было сказано, и спознают тое, чего ніколи не чули. Хто ж поверить тому, что мы чули, и кому открылося плечо Пана? Ён вырос, як паросток перед нами, и як корень сухой земли. Не мел ён ни хороства, ни пригожости, каб мы поглядели на яго, и не мел выгляду, каб привабить нас. Зневажений, одринутий людьми, муж терпіння, який спознав слабості, ад якого одворочують твар. Погарджений, тому ми лічили його за ніщо. Але ён узяв на себе терпіння наше і понес наші хвороби. А ми думали, що ён покараний, побитий і принижений Богом. Ён зранений був за беззаконні наші, раздавленные за наши провины, покаранию миру нашего на им, и в ранах Его мы отрымали здоровье. Усе мы блукали, як овечки, кожный сошел на свою дорогу, а Пану склав на Его усе наши провины. Тяжко пригнечений, ён скорився и не открыл вуснов своих, молчал, як ягнё, якое вядуть на зарез. Як овечка перед тим, хто стриже її, не відкрив вуснів своїх. Після утиску і суда його схопили. І хто розкаже про його народ? Бо він вирвав з землі живих, за беззаконня народу моєго був замучений до смерті. І могилу йому визначили разом з безбожними, і поховання з богатим, бо не чинив насилля, і не було подману у вуснах ягоних. Пан пожадав роздавить його терпінням, коли ж принесе життя своє у охвяру за грехи, убачить вечное потомство, и волю Пану здійснить ягоная рука. За терпение своей души ён убачить святло и им насытится. Мой справедливый слуга оправдая многих, и сам понеси ихние провины. Тому дам ему удел сирот великих, и з моцными ён буде делить здобычу за тое, что отдал себе на смерть, и был заличены до злочинцев. Ён сам понес грехи многих и стал заступником злочинцев. Это Слово Божие. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой. Отче, в Твои руки отдаю я дух мой.
Тебе, Пане, я шукаю пристанища, няхай не буду осоромленный навеки. У справедливости Твоей избав меня, у руки Твоей отдаю дух мой. Ты меня откупил, Пане Боже верный. Ойча в Твои руки отдаю я дух мой. Для всех ворогов моих я стал посмешищем, навод для суседів моих, жахом для знайомих моих. Хто бачить мяне на вулиці, утякає од мяне. Забитий я в серцах, як померлий, я подобний до розбитого начиння. Ойча в Твои руки отдаю я дух мой. Сподяюся на Тебе, Пане, я кажу, Ты мой Бог, у Твоих руках дни мои. Вызволи меня з рук ворогов моих и гонителей. Ойча в Твои руки отдаю я дух мой. Няхай светить обличье Твое над слугою Твоим, збав меня у своей ласкавости. Будьте мужными, няхай буде моцним серце вашее, усе, хто сподяється на Пана. Ойча в Твои руки отдаю я дух мой. Читання послання до Габрію. Брати, маючи перше святара великого, який пройшов небеси, Єзуса, Сина Божого, будем твердо триматися в визнанні нашого, бо ми маємо не такого перше святара, який не мог би спочувати слабостям нашим, але такого, який поводле подобенства зведав усе випробування, окромя греху. Тому наблизимся с довером до трону ласки, каб атрымаць милосердность и знайсці ласку для своечасовой дапамоги. Христос у дни тела своего с моцным голосом и со слязьми узнес молитвы и просьбы до того, кто мог уратовать его от смерти, и был выслуханы за свою покорливость. Хоть был сыном, навучыўся паслухмянасці, дзякуючы таму, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаўся для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Володар веков, хвала Тебе, Володар веков. Христос принизил себе, будучи послухмяным аж до смерти, смерти крыжовой. Тому Бог узвысил Его и дал Ему имя, понад усялякое имя. Хвала Тебе, Володар веков. Разважание над покутами Пана наша Иисуса Христа поводле Яна. У той час вийшов Єсус з учнями своїми
за зімні ручей Кедрон. Там быў сад, у які ўвайшоў ён і вучні ягоныя. Гэта месца ведаў Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Таму Юда узяў кагорту і прыслужнікаў ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй. Езус жа, ведаючы ўсё, што павінна з ім стацца, выйшаў і сказаў ім: «Каго шукаеце?» Яму сказалі. І он кажа ім: «Это я». Стаяў з імі і Юда, які выдаў яго. І калі сказаў ім: «Гэта я», яны адступілі і ўпалі на землю. Тады ён зноў спытаўся ў іх: «Каго шукаеце?» Яны сказалі. Езус адказаў: «Я сказаў вам, што гэта я. Калі ж мяне шукаеце, то дазвольце ім адысці». Сталася так, каб збылося слова, якое сказаў: «З тых, каго ты мне даў, я не згубіў нікога». Тады Сымон Пётр, які меў пры сабе меч, дастаў яго і ударыў слугу першасвятара і адсёк яму правае вуха. Імя ж слугі было Мельхас. Але Езус сказаў Петру: «Давай меч у ножны. Няўжо мне не піць келіха, які даў мне Айцец?» Тады кагорта, тысячнік і юдэйскія прыслужнікі схапілі Езуса, звязалі яго і завялі спачатку да Анны, бо ён быў цесцем Каяфы, які быў у гэтым годзе першасвятаром. Каяфа быў тым, хто параіў людзям, што лепш аднаму чалавеку загінуць за народ. За Езусам ішоў Сымон Пётр і іншы вучань. Вучань гэты быў знаёмым першасвятара і ўвайшоў разам з Езусам на дзядзінец першасвятара. Пётр жа стаяў звонку перад брамаю. І вось той вучань, знаёмы першасвятара, выйшаў, сказаў брамніцы і ўвёў Пятра. Служанка брамніца кажа Пятру. Ён сказаў: «Нявольнікі і прыслужнікі распалілі агонь, бо было холадна і грэліся». Пётр таксама стаяў з імі і грэўся. Першасвятар спытаўся ў Езуса пра вучняў ягоных і пра вучэнне ягонае. Езус адказаў яму: «Я адкрыта казаў свету, заўсёды вучыў у сінагозе і ў святыні, дзе збіраюцца ўсе юдэі, і патаемна не казаў нічога. Чаму ты пытаешся ў мяне? Спытай тых, хто чуў, што я казаў ім. Яны ведаюць, што я гаварыў». Калі ён гэта сказаў, адзін са слугаў, які стаяў паблізу, ударыў Езуса па твары, кажучы: Езус адказаў яму: «Калі я дрэнна сказаў, дакажы, што дрэнна, а калі добра, чаму б'еш мяне?» Тады Анна паслаў яго, звязанага да першасвятара Каяфы. Сымон Пётр стаяў і грэўся. І сказалі яму. Ён адрокся і сказаў: пэўны слуга першасвятара, сваяк таго, каму Пётр адсёк вуха, сказаў: Пётр зноў адрокся і адразу заспяваў песню. Ад Каяфы павялі Езуса ў прыторыю. Была раніца, і яны не ўвайшлі ў прыторыю, каб не апаганіцца і магчы з'есці Пасху. Таму Пілат выйшаў да іх і сказаў: «Ты обвинувавшего
Яны сказалі яму ў адказ: Пілат жа сказаў ім: Возьмите его вы и судите погоде своего закона. Юдеи сказали ему: Так павінна было збыцца слова Езуса, у якім прадказаў, якой смерцю памрэ. Тады Пілат зноў увайшоў у прыторыю і паклікаў Езуса і сказаў яму: И ты король юдейский? Езус адказаў: Ты кажаш гэта ад сябе, ці іншыя сказалі табе пра мяне? Пілат адказаў: Народ твой и першосвятовых тебе выдали мне. Что ты зробил? Езус адказаў: Валадарства маё не з гэтага свету. Калі б валадарства маё было з гэтага свету, слугі мае змагаліся б, каб мяне не выдалі юдэям. Цяпер жа валадарства маё не адгэтуль. Пілат сказаў яму: Ты король? Езус адказаў: Ты кажаш, што я кароль. Я на тое нарадзіўся і на тое прыйшоў у свет, каб сведчыць аб праўдзе. Кожны, хто ад праўды, слухае мой голас. Пілат сказаў яму: Что такое правда? І сказаўшы гэта, зноў выйшаў до юдэяў і гаворыць ім: Я не знаходжу ім ніякай віны. Ёсць у вас звычай, каб я на Пасху адпускаў вам одного дядю. Калі хочаце, то я адпушчу вам караля юдэйскага. Тады яны зноў закрычалі: А Бараба быў злачынцам. Тады Пілат узяў Езуса і бичаваў яго, а жаўнеры, сплёўшы вянок з церня, усклалі яму на галаву і апранулі яго у пурпуравы плашч, і падыходзілі да яго і казалі: І білі яго па твары. А Пілат зноў выйшаў і кажа ім: Я вывожу яго да вас, каб вы ведалі, што я не знаходжу ім ніякай віны. І выйшаўшы, Езус у цярновым вянку і ў пурпуравым плашчы. І кажа ім Пілат: Ось чалавек. Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі. Кажа ім Пілат: Возьмите яго вы і укрыжуйце, бо я не знаходжу ім віны. Юдэі адказалі яму: Калі Пілат пачуў гэтыя словы, спалохаўся яшчэ больш. І зноў увайшоў у прыторыю і спытаў Езуса. Але Езус не адказаў яму. Тады Пілат гаворыць яму: Размаўляеш са мной? Ці не ведаеш, што я маю ладу адпусціць цябе? Езус Ладу укрыжаваць цябе. Езус адказаў: Ты не меў бы нада мною ніякай влады, калі б не было дадзена табе з вышыні. Таму большы грэх на тым, хто мяне выдаў табе. Адгэтуль Пілат намагаўся адпусціць яго, але юдэі крычалі: Калі Пілат пачуў гэтыя словы, вывеў Езуса вонкі і сеў на судовым пасадзе, на месца, якое назвалі Літастрот, па-габрэйску Габбата. Быў гэта дзень прыгатавання Пасхі, каля 6 гадзіны.
і сказаў юдэям. Вось король ваш. А яны закричали. Возьми, укрыжуй его. Пілат Не повинен укрыжевать вашего короля. першасвятары адказалі. Тады выдаў ім Езуса на ўкрыжаванне. І ўзялі Езуса, і, несучы для сябе крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Там укрыжавалі яго, а з ім двух іншых, з аднаго і з другога боку, а пасярэдзіне Езуса. Пілат жа зрабіў надпіс віны і змясціў на крыжы. Было ж напісана: «Езус Назаранін, кароль юдэйскі». Гэты надпіс чыталі многія з юдэяў, бо месца, дзе ўкрыжавалі Езуса, было блізка да горада. І напісана было па-габрэйску, па-лацінску і па-грэцку. Першасвятары юдэяў казалі Пілату: Пілат адказаў: Что написал, то написал. жаўнеры, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі, кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі і туніку. Туніка была без швоў, уся ад верху да нізу тканая. Таму сказалі адзін аднаму: каб збылося сказанае ў Пісанні, падзялілі між сабою маю вопратку і аб адзенні маім кінулі жэрага. Жаўнеры так і зрабілі. Стаялі ж каля крыжа Езуса маці ягоная і сястра маці ягонай, Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач і якога ён любіў, сказаў: Жанчына, вось сын твой, потым сказаў вучню: вось маці твая. і з гэтага часа вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўсё ўжо збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: Прагну. Стаяла пасудзіна, поўная воцату. Тады ўздзелі на трысціну губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: Пилося. і, схіліўшы галаву, сканаў. Паколькі была пятніца, каб не заставаліся целы на крыжы ў суботу, бо гэта быў вялікі суботні дзень, юдэі папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галенні і знялі іхнія целы. І прыйшлі жаўнеры і паламалі галенні першаму і другому, якія былі укрыжаваны разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо мёртвы, не ламалі яму галенні. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго будзе праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб і вы паверылі. Бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косць ягоная не будзе зламаная, і ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Пасля гэтага Езус, Юзаф з Арыматэі, які быў вучнем Езуса,
але укрываўся з-за страху перад юдэямі, папрасіў Пілата, каб дазволіў забраць цела ягонае. І Пілат згадзіўся. Той пайшоў і забраў цела Езуса. Прыйшоў і Нікадэм, які раней прыходзіў да Езуса ўначы, і прынёс сумесь смірны і альясу, каля 100 фунтаў. І ўзялі яны цела Езуса і захінулі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На тым месцы, дзе яго ўкрыжавалі, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса, бо магіла была блізка. Гэта словы Пана. Это слово Пана. Розважанні Великої П'ятниці нехай западають в наші серця і душі. Чуємо справді гэтую історію Єзуса, полонення, осуд і крижовий шлях, смерть на крижі. Мы не только повторяем Великую Пятницу, гэтые покуты Збавителя. Мы не только вспоминаем в наших молитвах, набоженствах и разважаннях, але особливо про это напоминают нам кожного разу, кольки мы берем удел в похованнях наших братов и сестер, родичів, свояків. Одразу ми бачимо, як чоловік, тіло чоловіка, яке тут жила особа серед нас, раптом не стає. І жаль, скруха, плач, боль. І як же важно, коли есть искорка веры, искорка, якая єднає за тим полем'ям Божої безмежної любові Христа Збавителя, Його муки, Його покутав за все человечество. І тому сьогодні в эту Великую Пятницу, да, все человечество во всем свете так само стає перед крижем на колені. Шановуємо Збавителя Його Ахвяру. Чому? Бо Він про цю Ахвяру піднімає нас, щоб ми жили навіть після смерті. І щоб ми увірували в це, щоб ми довірили Христу наши лёсы, Христос третьего дня воскресає, навчає, благословляє, керує апостолов, ідіть на всі концы свету, проповедуйте, кто уверує и охрестится, будет збавлений. Вам будут сподорожницы чуда и знаки. І люди, народи, отрымливаючи гэтые Божие доброты, мы отчуваем, что так, есть духовная дорога, по якой мы повинны идти, веры, молитве, бо яна колисти и подыме наше тело. Воскрешение наступить. Бо коли тіло бере уділ в життю, на хвалу Божию, на боженстві, кленчим, молимся, жагнаємся, славим Бога язиком, розумом нашим, немагчимо, щоб наше тіло було одринуто, якое брало уділ в прославленні Бога.
буде брати уділ і у хвале Божій, в збавленні. Тому, шановні, так, помирають люди, душа доходить перед Бога. Але коли ще наступить воскресення, як і Христове, як і Єсус воскрешав Лазара, дочку Яїра і так далі, то есть много разов і кольки чудов, то есть воскресення махчимое. І тут в нас нараджається менавіта цей фундамент духовний, про який каже Єсус Петру: «Ти скала, на цій скалі я побудую мій костьол». Так само Єсус до нас звертається, щоб в наших душах був цей фундамент віри, скала. Тільки тоді Христос побудує на цій твоїй душі, серці, скалі духовній свій костьол, який буде тривати. І тут же Єсус дає приклад доброго і кепського господаря, як будує дом на піску або на скалі. Коли на піску обринулися вітри, дожди, навальниці, і дом поїхав, розбурений, бо не було фундаменту. Тому сьогодні, в цю Велику П'ятницю, Великого Тижня, в Великім пості, ми чуємо заклик Христовий про ці розважання муков Збавителя. «Довірте мені, я перемог світ». Будуйте вашу духовную дорогу в моей любови, милосердности и доверии. И поглядите, Иисус после своего воскресения в нашем стогоджі, тисячогоджі, Иисус объявляется святой Фаустине и напоминает про самое так само великое. Не было бы Голгофы, если бы не было Божьей милосердности, Божьей любови. И повстає свята, наступная неделя після Пасхи завсёды свята Божьей милосердности. Это еще раз напомин человеча воскресение Христовое, менавіта для тебе, гляди, неделя Божьей милосердности. Уверуй в воскресение Христовое и подмацуй свою веру, менавіта неделей Божьей милосердности. Бось вам эти божские обдымки, не только, як сказать, вражені воскресення Христового, не тільки боязнь чи радость, але допомога і збавлення. І тому довіряємо Збавителю, який каже: «Довірте мені, я перемог цей світ». Не силою, любов'ю, милосердністю. Тому нехай сьогодні наша молитва дальнейшая, и после якой поклонение Святому Крижу, Крижу Збавителя, Крижу, який стояв на Голгофі, щоб ми не тільки були тими назиральниками, але як Маті Божия Болесная, як жінки побожні, Ян Євангеліст, які в скрусі стояли під крижем в пошані Збавителю. Тому нехай, шановний, протяг нашого набоженства ще глибей западає до наших серців і душів. Єзу, дякуємо Тобі за Твою муку, ахвяру на крижі,
за мое збавлення. Амен. Тепер співаная молитва верных. Молимся, наймилейше, за святий Божий костюм. Нехай наш Бог і Пан одорить його супокоєм, єдністю і оховує його на всій землі, а нам дозволить жить спокойно и бесклопотно прославлять Бога, Отца Всемогутного. Уклянчим. Всемогутный, вечный Боже, в Христе Ты объявил свою славу всем народам. Заховай справу своей милосердности, как Твой костер, рассеянный по всем свете, с непорушною верою, тревал в вызнавании Твоего имени. Праз Христа Пана нашего. Молимся за нашего Папу Льва XIV. Нехай наш Бог і Пан, який обрав його для виконання найвищейшої пастирської влади, заховує його в здоров'ї і в безпеці для свого святого костюла, каб он керував святим Божим народом. Уклянчим. Всемогутный, вечный Боже, Твоя мудрость всем керує, глянь ласкаво на наши просьбы, и в Твоей добрині заховай обраного для нас Папу, каб люд християнський, яким керує Твоя рука, под уладою найвищейшого пастира, умацовувався у вірі і любові. Праз Христа Пана нашого. Молимся так само за нашого біскупа Юзафа, за всіх біскупів, святоров, дияконов, за всіх, хто служить костьолу, і за весь народ вірний. Уклянчим. Всемогутный, вечный Боже, Твой Дух освячає весь костел и им керує. Выслухай наши покорные просьбы за все станы костела, каб, дякуючи Твоей ласці, всеяны верно Тебе служили. Праз Христа Пана нашого. Молимся за катехуменов. Нехай наш Бог і Пан очинить їхнє серце і брами
своей милосердности, каб отримавши в купелі одрадження, отпущення всіх грехов, з'єдналися з нами в Єсусі Христе Пану нашим. Уклянчим. Всемогутний, вечний Божа, Ты неспинно взбачаешь костел Твой новым потомством, повелишь ласку веры и познанию катехуменов, каб одродженные водою хросту, яны долучилися до Твоих всиновленных дячей, раз Христа Пана нашего. Молимся за всіх братов, що вірять у Христа. Нехай наш Бог і Пан зробить, каб яни мкнулися до правди, нехай збере їх і заховує в одиннім костьолі. Уклянчи. Всемогутний, вечний Божа, Ты рассеянных збираешь, а собраных заховываешь в одинстве. Глянь ласкаво на всіх, хто вірить в Твоего Сина. І зроби, каб Ти, кого освятив один хрост, были з'єднані щирой вірою і взаємною любов'ю. Праз Христа Пана нашого. Молимся так само за жидов, даче їх продков промовляв Пан Бог, каб Он допомагав їм умацовуватися в любові до Його і в вірності Ягоному заповіту. Уклянчи. Всемогутний, вечный Божа, Ты дав свое обетование Аврааму и ягоним нащадкам. Выслухай ласкаво молитвы Твоего костела, каб люд, что был першим народом обраным, змог досягнуть полноты откупления. Праз Христа Пана нашего. Молимся за тих, хто не вірить у Христа, каб яни наповнені світлом Духа Святого, могли ступить на дорогу збавлення. Уклянчи. Всемогутний, вечний Божа, дай, каб тих, хто не визнає Христа,
ходячи перед Тобою со щирим серцем, знайшли правду. А нам допомагай, що раз глибіш постигать таємниці Твоего життя і взрастать во взаємной любові, как мы были досконалыми свідками Твоей любови у свете. Праз Христа Пана нашего. Молимся за всіх, хто не вірить у Бога, ка по щирости сердца и шли за тем, что правдивое, и так могли знайти самого Бога. Уклянчим. Всемогутний вечний Боже, Ти так створив всіх людей, как сумуючи по Тобі Тебе шукали, а знайшовши жили в спокої. Зраби просим, как сярод перешкодов, зауважаючи знаки Твоєї добрини і свідчення добрих учинків, тих людей, що в Тебе вірять, яни з радостью визнали віру в Тебе, одиного, соправдного Бога і Отця всього роду людського, праз Христа Пана нашого. Молимся за тих, хто керує державами. Нехай наш Бог і Пан керує їхніми намірами і серцями поводле своєї волі, как все мы жили в соправдной вольности и спокойи. Уклянчим. Всемогутный вечный Боже, в Твоих руках человечье сердце и законы всех народов. Глянь ласкаво на тих, кто нами керує, как з ласки Твоей во всем свете пановали тривалый спокой, добробыт народов и свобода веры. Раз Христа Пана нашего. Молимся, наимилейшая, до Бога Отца Всемогутного, каб очистил свет, отдашу усяляких непоразумения, отхилил от нас хворобы, вызволил от голоду, отчинил вязницы, разорвал кайданы, пожадал дать безпеку и счастливое вертание подорожным, здоровье хворым, а тых,
помирає, одарив збавлення. Укленчи. Станем. Всемогутный, вечный Божа, с утешение засмученных и мот терпячих, почуй молитвы тех, кто клича Тебе в терпении, как все они радовались, что потребе их не покинула Твоя милосердность. Праз Христа Пана нашего. Коментарий есть. Адорация крижа. Наступная частка сённяшняга набажэнства – гэта адарацыя крыжа. Святар будзе паступова знімаць з крыжа пакрыў. На яго словы «вось дрэва крыжа» мы будзем адказваць «прыйдзіце, паклонімся». Пасля па традыцыі, якая паходзіць з 7 стагоддзя, будзем падыходзіць да крыжа, кленчыць, аддаючы пашану мукі пана, а пасля пакланення крыжу будзем прымаць святую камунію. Ужо падчас адарацыі śpiewajem pieśni, śpiewy wielkopostne. Шановуем Твой крыж, Пане, славляем Твое святое воскресение, бо праз древа крыжа прийшла радость всему свету и избавление. Нехай змилуется над нами Бог и благословить нас. Нехай зазяє обличчя Його над нами, каб на землі ми спознали Ягоную дорогу, між усіми народами Його збавлення. Винос крижа. Вишей криж високо. Неще на собі збавлення Ти було достойне, Ти як порт для човна світу у море потерпілого, бо впітала кров ягнячі, з ран Його пролитую. Крижу вірний, одно древо між усіх достойне, в лісах нема такого кветам, листям, паросткам. Слава будь Отцу и Сыну, и Духу Сутешальнику. Троицу будем прославлять мы на веки вечные. Нехай нас обороняє ласка животворчого крижа.
Святый крыжу najmilejszy, z усіх древаў najsławniejszy. У гэтым дрэве моц і сила, яно Езуса носила. З яго плыне асалода. Дрэва цвёрдае, змякчыся, да зямлі аж прыхіліся. Спусці зеленайго пана, яно вельмі скатавана. Дозвольте отпочити, на землю худшей ступите. Выбрал Бог тебе от веку на избавление человеку. Тебе ласка людям дана, душа наша взмацована. Кривей Божией вся обмыта, что с Христовых ран пролита. Як лежал у зимной стайни, не было ему уже тайной, как свет грешный откупите. Свою пролите. Там звери поклон давали, а тут люди катовали. Нечувана милость гэта, кабы сильно крыж для света. Кто ж так будет милостивый, таки добрый, литосивый. Сам там Иисус это справил, назад пекло крыжом сбавил. Чему сердце твое гордо, вы каменье глухо твердо. Ты над Иисусом не плачешь, хоть яго на крыжы бачиш. Нах веру Богом данный, за тебе укрыжованный. Мать и жаль
смерти смуток мела, як на Езуса глядела, сиротою застаюся, дитя пер'я притулюся. Одного я сына теперь сына забирают, мать и бедную покидают. Жалю рвется мое сердце, дайте дается, как ты был, сыночек, ниже, да мяне руки ближе, я головку бы подперла, слезы скрываю обтерла. Человек лишь твой так высокий, сынок далекий. Взяли сына зорку ясную, мяне кинули нещасную. Подуся яго Ах, Тебе, мой Боже, верю, не канай же нас прозмерю. А кто Богу верно служит, Божу мати широю хай под крижем стане з'ёю, ёй сквоє кладе надею. Дева, праз твое терпение, упроси для нас избавление. Номер 17. Крижу Христовый буджа привітаний. Дева до свету Христос Бог, смерти шатана перемог. Крижу Христовый буджа привітаний. И навеки все буду шанованный. Что покрыла раны
О мой народе, что тебе зробил я?
заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, нехай принятие тела Твоего не буде мне на суд и осуждение, але с милосердности Твоей нехай оховывая и оздоровляє мою душу и тело. Это ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне. Номер 11. О, кровь святая, Отца нас
Христа, за нас охляра, тело Христа, за нас охляра, Христова кровь за нас пролита, Христова кровь за нас пролита, Христовый Бог для нас пробитый, Христовый Бог для нас пробитый, Христово сердце для нас открыто, Христово сердце для нас открыто, Христовый крыж для нас избавление, Христовый крыж для нас избавление, душа Христова нас освящает, душа Христова нас освящает. О Христе, помни раз Твои раны, о Христе, помни раз Твои раны, помилуй нас, даруй провины, помилуй нас, даруй провины. Молимся. Всемогутный вечный Боже, прозблагословленную смерть и воскресение Христа, Ты одрадил нас, заховай в нас плен Своей милосердной ласки, и дай-ка прозудел в этой таямницы, мы завсёды отдано Тебе служили. Праз Христа Пана нашого.
Молимся. Схилите ваши головы для благословления. Просим Тебе, Пане, спошли щедрое благословление на Твой народ, яки в надеи на свое воскрешение шановал смерть Твоего Сына. Отпусти ему провины, одари с утешением и умацуй его в святой веры, и дай ему надею на вечное избавление. Прос Христа Пана нашего. Сакраментам уподаймо широ всех, тратить мод старое право, Боже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принесет. Богу вечному Тройце прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походить, Давцу вечного святла. Аминь. Пастырь наш покинул, ласку сих крыница. Номер 18. Добрый откупитель, одышал землицы. Пастырь одышал, что нас узлюбил, Он кровь за нас пролил, с греху нас обмыл. Пастырь одышал, что нас узлюбил, Он кровь за нас пролил, с греху нас обмыл. Учасканання збавці, сонця потемнело, скали затраслися, вся земля знямела. Пастырь одышал,
Пане Єзу Христе, наше воскрешення і життя, подними нас з могили грехов, наведай, наповни духовною моцею, зроби, каб ми умацовані у віри, надії і любові, могли зрозуміти з усіми святими, якою великою з'являється Твоя любов. Ты так нас полюбил, что помер для нас на крижи. Каб ні один чоловік, який вірить у Тебе, не загинув, але мав життя вічне, який живеш і володариш на віки вічные. Єзу Христе, в духу прославлення приходим наведать Твой гроб. Ты помер за нас і про смерть на крижі перейшов з этого світу до хвали небесного Отця. Ти одійшов від нас, каб бути ще ближей до нас, бо в найсвятейшем сакраменті Ти став нашим спожитком. Зробила это Твоя великая любов до нас. Тому хочем подякувати Тобі за Твою справу збавлення. Найперш, дякуємо Тобі, Єзу, за муку і смерть на крижі, які стали криницею нового життя і воскресення, а так само криницею нашого життя і нашого воскрешення. Будь прославлений за это, Пане, в єдності з Отцом і Духом Святим, тепер і на веки вечные. Пане Єзу, з євангельськими жанчинами ми стоїм коля Твоего гробу. Ми так само не приходим з пустими руками. Наш духмяний ялей – это великопостные практики, покаяние, пост, навертание, молитвы, учинки милосердности. Это, на жаль, за грехи и постановление выправиться. Это наше лепшее и больш полное христианское життя. Твой гроб, Пане, не глядячи на тяжкий камень, став пустым. Это наполохало жанчин. Не допомогло радосне тлумачення аньола: не бойтеся, шукаєте Єзуса укрижованого, Йон воскрес, Його тут нема. Могила и смерть без Тебе, Пане, обуджає страх и боязнь. Неупевненість и страх были сполучені со смертью до моменту Твоего воскресения. Только Ты перемог безнадейность смерти. Ты один и переможца нашей смерти. Ты подаровал нам новое и вечное життя. Иди учи сам. Дорогу нашого нового і вічного життя Ти покинув нам на святейшем сакраменті. Шмат разов Ти повторав своїм учням: кожний, хто споживає Твоє тіло, має життя вічне, і Ти воскресиш його в опошній день. Хочем подякувати Тобі, Пане Єзу. Хочем подякувати Тобі, Пане Єзу, за Твой дар несмертності, який покинув нам у найсвятейшем сакраменті. Дякуємо Тобі, Пане Єзу. Дякуємо Тобі, Пане Єзу, за Твою муку і смерть на крижі для нашого збавлення. Дякуємо Тобі, Пане Єзу, за Твою радосну перемогу воскресення. Дякуємо Тобі, Пане Єзу, за Твой пустий гроб, який з'являється на день нашого воскрешення. Дякуємо Тобі, Пане Єзу, за Твою перемогу над смертю, каб вона більш не панувала над нами.
за тое, што шукаў кожную загубленую авечку, Дякуем Табе, Пане Єсу. за тое, што навучыў нас здабываць жыццё вечнае, Дякуем Табе, Пане Єсу. за тое, што праз крыж і муку сваю Ты адкупіў свет. Дякуем Табе, Пане Єсу. Прымі, Пане Езу, нашыя шчырыя прызнанні ў тым, што мы любім Цябе панад усё. Хочам запэўніць Цябе таксама нашых добрых пастановах. На Твою любоў да нас абяцаем адказаць нашай любов'ю. Будзь праслаўлены, Пане, прысутны сярод нас найсвяцейшым сакраманце, цяпер і навекі. Амен. Ойча наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як и в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, але избав нас от зла. вітай, Марія, Полная ласки, Пан с тобой, благословенная ты есть женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в смерти нашей. хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як была справедливость, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Шановні, так як було об'явлено, маємо завтра, Велика Субота, Тихий Божий день, рихтуємося до святов, і в этой тишині молимся пацерки, славим Бога в духу, переносимся до адорации. Целый день завтра святиня відчинена, в любий час, хвилину, кожної години з 10 święcim święcone великодную ежу. Кіруйте дорослих дітей з меншими, самі прибивайте. Єднаємося в таким молитовним духу Божої любові і добрині. І вечором, певно, завтра в 21 годину на божестві розпочинаємо перед костьолом посвящение огню и так далее, процессии, свечки возьмите, обновление святого хросту, посвящение воды, кто жадаете, можете принести, завсёды нехай свинцоная вода буде, незалежно и вельми добро робите, что нават кожной недели подчас окропления, то есть освячается вода, и освячаете себе бутылочки воды на здоровье души и тела. Дай Боже. І, певно, завтра уже, після набоженства, можна всю ніч костьол так само відчинений. Хто пожадаєте побути на адорації, чи там до 11, 12, чи довжей, чи хтось приїде там, не обов'язково там в 6-7, але може хтось захоче в 5, коли ласка, під'їжджайте. І певна резурекція, урочисте великодне набоженство, процесія, кольки маємо хоругваў, кольки маємо подушечок, діток запрошаю, недільної школи,
ты, якія былі дзеці ўжо да першай святой камуніі, каб мы грамадна, сапраўды, такой велічнай нашай духоўнай сям'ёю, каб мы сустрэліся з Христом воскрэслым, як чуем сёння з малітвы, жанчыны беглі да гроба сустракаць Христа. Няхай гэтая радасць сапраўды перадаецца всім нам, кожнаму чалавеку, малому і даросламу. Так што працэсія, так, рыхтуемся і, пэвна, маем таксама такую нагоду, магчымасць атрымаць і адпусты, бо хто визнае Бога афіцыйна перед людзьмі, ласка Божая. Таму рэзурэкцыя і потым наступная імша в 11 гадзін і ў 18. І, пэвна, пасля рэзурэкцыі асвячэнне велікоднай ежы. Таксама, хто яшчэ не пасвенціў. Пасля урачыстай 8 раніцы рэзурэкцыя, так як заўсёды у вас была кожнай год. І, пэвна, маем, наперад кажу, велікодны панядзелак, таксама святавы, бо гэта другі дзень Пасхі. Калісьці нашыя бацькі святкавалі 3 дні, а яшчэ раней святкавалі цэлую актаву. Сапраўды, велікодны тыдзень. І якраз зараз велічна, бо сёння мы распачынаем навенну да Божай міласэрнасці і 9 дзён. Якраз, бачыце, ласка Божая нас заклікае, каб мы весь велікодны тыдзень дзякавалі Богу, а не толькі адзін раз на рэзурэкцыю, в нядзелю, Пасху, ці там на другі дзень, каб была актава. І таму якраз мы вшаноўваем Збавіцеля праз актаву Божай міласэрнасці. Тым больш, што ў суботу маем таксама, не забывайце, 11:30 перад кругам сустракаем абраз Езуса міласэрнага, які передадзены нам і які застанецца ў нас з Іерусаліма, святога горада, з манастыра, дзе быў выкананы гэты абраз і намолены ў манастыры, в Іерусаліме, в святым горадзе. І чым ён таксама дарагі, што ўсе матэрыялы іерусалімскія і тыя рамы тых, думаю, не з нашых сосан, але з тамтых дрэваў, тое палатно, тыя фарбы, всё іерусалімскія. Сапраўды, гэта не проста, абраз, які прыбудзе, а ён там выкананы, манастыры. І, ведаеце, сапраўды, гэта для нас такая святыня. Так што рыхтуемся, гэта якраз в актаве Велікадня, такая ласка, пад'ём на духу. Таму прыміце сапраўды гэта для падтрымкі на духу нас, на кожны дзень. Бо лёгка сказаць, дай Боже вам всяго добрага, але цяпер нам добра, але вось заўтра, паслязаўтра цяжкасці якісь, праблемы, цяжка. Якраз тыя моманты няхай Гасподзь всім нам дапамагае і падтрымлівае. І вось так маем такую ласку, вось перед намі гэтыя набажэнствы, панядзелак велікодны і субота, это зноў такі працэсія па гораду, уже рыхтуемся, тут ідуць працы. Бачыце, всюду ідзе маленькі лесапавал, ачышчэнне ідуць і так далее. То есть, дай Боже, каб мы мелі урачысты выхад на горад, а не через хоздвор цэнтральнае. Куды через хоздвор несці працэсію дар Іерусаліма Беларусі? Не.
Таму не будзем мінорнымі, але ўсё вельмі добра. І я вельмі вдзячны, нават калі няма прысутных прадстаўнікоў з горада, але сапраўды яны адкрытыя і вельмі спрыяюць. Таму толькі вялікая ім падзяка. І так як мы маліліся, 9-я малітва, Боже, дай всім владам, каб быў мір на свеце, была свабода веравызнання, і каб сапраўды людзі шчасліва маглі жыць, працаваць і расціць дзяцей. Вось такая атмасфера, аб якой мы молімся, каб была в нашай краіне, в нашым горадзе і, дай Боже, в нашых сем'ях. Каб мы таксама в сем'ях былі сапраўды такімі добрымі хрысціянамі, бацькамі і маці. Таму добрага вам вечара, Вялікая Пятніца. Не забудьте, што ва ўсім свеце сёння вось такі настрой, такая цішыня, і так адкрываецца душа, бо набажэнствы ідуць па ўсёй Беларусі зараз. Вечерні набажэнствы, дзе ў 19, дзе ў 20, 21 гадзіну. І па ўсім свеце, нон-стоп. Таму дай Боже, шановныя, добрага Божага вам вечара.